Хлопцы, дзякуй вам вялікі. Шчыра кажучы, не спадзяваўся, што столькі вас будзе. Вельмі ўдзячны айцу Олегу за вось гэтую прапанову і за гэтую прапазіцыю ў дзень святого Юзефа памаліцца за нашых айцоў, за нашых мужоў, за нашых бацькоў, таму што, ведаеце, у касцёле паслуга мужчыны яна вельмі важная. Гэта праўда, што жанчыны яны больш эмацыянальныя, яны больш ахвярныя, сэрца хутчэй адкрываюцца, але чамусьці мужчынам Бог даверыў клопат пра маці касцёл. І не беспадстаўны. На гэта хацеў бы звярнуць увагу у сягонняшняй вось навуцы. Гэта не будзе штосьці тэалагічнае, гэта будзе простае жыццё, прыклады многіх людзей, з якімі сам сустракаўся. І той невялічкі вопыт, і тое, што баліць мне на сэрцы, хацелася б вам вось распавесці. Працуючы яшчэ ў Мінску, вельмі часта заўважаў на Суме, на польскай, прысутнічаў падполнік са сваёй жонкай і са сваімі дзеткамі. Неаднойчы яго бачыў у мундзіры, трымаў, як традыцыйны каталік, ружанец у руках і маліўся падчас імшы. Конечно, гэта не прыветствуецца падчас святой імшы, але пасколькі гэта дадзена яму было з маленства, і ён так лічыў гэта добра, гэта сапраўды было добрым. Я аднойчы спытаўся ў яго: а ты вось так не саромеешся публічна хадзіць у такое публічнае месца, у цэнтры горада, у мундзіры, у должнасці, а як увогуле да цябе сябры, калегі адносяцца? Напэўна, як мужчынскі калектыў, напэўна, там падкалоць, можа, за чарачкай, там, ты што ты там забыўся, чаго ты там увогуле, і дзе што там табе ўвогуле, што ты будзеш мець з гэтага. Накшталт таго мы, напэўна, ў сваім жыцці неаднойчы падобнае чулі. А ён сказаў: ведаеш, ксёндз, я ўжо не мальчык, што буду там баяцца, што пра мяне людзі скажуць і сасмяюцца з мяне. Я сын свайго бацькі, і вера ў маёй сям'і была вельмі на важным месцы. Яе шанавалі. Гэта праўда, што я многае не ведаю. Катэхезы, праўда ў веры. Але ведаю адно, і гэта навучыўся з бацькоўскага дому, і бацька гэта мяне навучыў, што вера гэта вельмі глыбокая, гэта вельмі вялікая павага, і таму тое, як я умею, як я перажываю, я проста хачу гэтым жыць. А тое, што вера для мяне значыць, яна вельмі многае мне значыць. Мне яна дазваляе быць сумленным чалавекам. Гэта праўда, што я і чарку магу пацягнуць. Гэта праўда, што я там магу і замацюгацца. Але гэта праўда, што гэтая вера дае мне годна служыць бацькаўшчыне сваёй. Гэта праўда, што вера дапамагае мне любіць, клапаціцца пра жонку маю. Гэта праўда, што вера дапамагае мне даваць тое, што я ўмею, добрае, чалавечае, што з бацькоўскага дома атрымаў для дзяцей сваіх, для сваіх сыноў. І сам заўважаю, што з цягам часу многія мае калегі самі прыйшлі да касцёла, многія да цэркві, многія пытаюцца, як святкаваць Вялікдзень, як трэба рыхтавацца да Божага нараджэння, што трэба зрабіць, каб дом пасвяціць, ці крыжык які купіць. Падскажы мне, што трэба рабіць, куды трэба пайсці, на што трэба звяртаць увагу. І адначасова заўважце, у той самы касцёл неаднойчы прыходзіў малады чалавек. Як малады чалавек? За 30 яму было, у яго 4 вышэйшыя адукацыі. Можаце сабе уявіць, 4 вышэйшыя адукацыі. Ён быў бомжом. Я кажу: ты ж граматны чалавек, разумны чалавек, чаго ты не хочаш знайсці сабе працу? А ён кажа: а навошта мне? Навошта мне сям'я? Навошта мне праца? Ксёндз, я жыву як захачу, іду куды захачу, раблю што захачу. Ні за кого мне адказваць не трэба, ніхто мне не піліць мозгі мне, жыву спакойна. Канешне, няма дома, няма сям'і, але затое увесь свет перада мною. Паглядзіце, две розныя катэгорыі людзей, для якіх сям'я, дзеці, праца, вера — гэта вельмі штосьці важнае, глыбокае. І для другога чалавека не важна, што ён інтэлігентны, не важна, што ён адукаваны.
важна падыход да жыцця і да душы і да ўвогуле разумення ўвогуле жыцця на гэтым свеце. Важно толькі тое, што мне хочацца, што мне прыемна і што вось гэтая свабода. Аднойчы чытаючы гісторыі розных народаў, трапіў на вельмі прыгожую прытчу, якая паходзіць з Паўночнай Амерыкі, і яна распавядала пра індзейцаў Гуарані. Там карэнні гэтай гісторыі. Адзін маленькі хлопчык з гэтага племені, седзячы каля вогнішча, падышоў да дзядулі і спытаўся: «Дядуля, скажы, калі ласка, чаму вось у нашым племені ёсць і добрыя мужчыны, і дрэнныя мужчыны? Чаму так ёсць?» А дзядуля ўзяў яго на калені, пасадзіў, сказаў: «Ведаеш, унучок, гэта праўда, што ў нас ёсць розныя людзі, добрыя і дрэнныя, але ведаеш, у сэрцы кожнага мужчыны змагаюцца два ваўкі, і добры, і злы. І хто пераможа?» І дзядуля кажа: «А пераможа той воўк, якога за жыцця чалавек больш корміць. Калі корміш зло, а гэтаму можа спрыяць і рэчаіснасць, у якой мы жывём, абставіны, у якім мы знайшліся. Можа, гэта жыцця, можа, гэта праца, можа, гэта сям'я, можа, абставіны на працы, можа, крызісы, тыя ці іншыя. Важна, чым я сілкую сваё сэрца, на што гэта больш звяртаю ўвагу. А гэта ж мы жывыя, і мы таксама хочам і радасці, і шчасця, якогасьці супакою ў сэрцы, і гэтага Божага благаслаўлення. Вось чаму апостол Павел кажа: «Дарагія айцы, чувайце, трывайце моцна ў веры, захоўвайцеся мужна і ўзмацняйцеся». Чувайце, трывайце моцна ў веры, захоўвайце, будьце мужнымі, будьце адважнымі, умацоўвайцеся. Мои дорогие, как вы ведали, якую важную роль вера и лучность с Богом играет в житті мужчины? Конечно, многие могут осудить, высмеять, але как гэты полковник сказал: «Все для меня важно, что я верую в Пана Бога. Я многое не разумею, але дзякуючы гэтай веры я чарпаю силы для того, как быть добрым человеком. Не все атрымліваецца, але гэта вельмі важно. І для мяне асабіста вельмі прыемна было назіраць за людзьмі, асабліва мужчынамі, за старэйшымі святарамі, якія шчыра пабожна маліліся, і за свецкімі мужчынамі, якія вельмі шчыра маліліся. Гэта таксама было нейкі час у Мінску. На ранішняй святой імшы, будучы ў катедры, як заўважаў, што прыходзіў такі мужчына молиться на ранішнюю імшу. Ён вельмі пабожна маліўся, апрануты быў, троху нетыпічна, як наш статыстычны беларус, і выглядзеў сам нетыпічна, і вельмі пабожна маліўся, і потым пасля імшы ішоў дараваць да іконы Езуса Міласэрнага, ось з левага боку, як глядзець на алтар пры катедры. І потым спытаўся у ксяндза Антонія, пробашча катедры: «А што гэта за чалавек такі незвычайны? У нас такіх няма». Ён кажа: «Што ты не ведаеш, гэта ж пасол Францыі». А вы добра ведаеце, што калі катедры ёсць пасольства вось Францыі, пасолку кожную нядзелю, кожную дзень перад працай працоўнай хадзіў на гэтую святую імшу, маліўся. Яшчэ яго запамятаў, заўважыў у Буцлаве. Уяўляеце, буцлаўскі фэст, тысячы людзей, корпус дыпламатычны, і святая імша паднясення. Людзі ўсе стаяць на каленях, адзін толькі з корпусу дыпламатычны. Заўважце, не паляк, не літовец, не славак, не італьянец, а бязбожная Францыя. І француз адзін становіцца на калені, калі святар паднімае, якое гэта прыгожае сведчанне. Мне асабіста так вельмі гэта кранула. І для такога уже зрэлага мужчыны, які прыйшоў да гэтага сам, і гэта кранула яго сэрца,
вера ў Пана Бога з'яўляецца такой фундаментальнай рэчу, якая дапамагае яму быць дастойным і годным у гэтым жыцці. Можа, вы гэта самі не заўважаеце, якую важную ролю в вашым жыцці адыгрывае гэтая лучнасць з Панам Богам. На гэта, мае дарагія, важна звярнуць увагу. Наступная рэч, на якую хацелася б звярнуць увагу, мае дарагія, гэта, пасколькі у большасці з вас вы усе айцы. Вера бацькі ў сям'і мае вельмі педагагічнае выхаваўчае значэнне і вельмі вялікую ролю. Так сталася, разам са мной вучыліся 2 браты у духоўнай семінарыі, я іх увогуле 5 братоў. І я пытаўся ў бацькі гэтых дзяцей: слухай, як табе ўдалося выхаваць такіх дзяцей, такіх сыноў? Он кажа: ксёндз, ну як? Ты ж ведаеш маю сям'ю. Мы простыя, звычайныя людзі, нічога надзвычайнага не рабілі. Проста тое ўсё, што я навучыўся, што я умеў, я стараўся пераказаць сваім дзяцей. Калі мы касілі, то я браў касу, і дзеці са мной. Я сам заўважаў, што як я трымаю касу, так і сын мой, 1, 2, 3 і 5 трымае гэту касу. Як я закручваю болці, кручу гайкі, шурупчыкі, сын мой таксама, як я гэта раблю. І потым дзесьці прачытаў вось такую заканамернасць. Калі бацька ў доме дае добры прыклад, то дзеці будуць гэтага вучыцца. І он кажа, калі былі рэкалекцыі, я не казаў: быстро, грэшнікі, да споведзі. Я сам першы ішоў, і за мной старэйшы, меншы ішлі да споведзі. Калі нядзельная імша, то я ішоў, разам са мной жонкай, дзеткі мае, як цыпляты, ішлі дома. Не было такога: не хачу, не буду. Была гэта субардинацыя, была гэта павага да Пана Бога, і гэты шацунак захаваўся, дзякую Пану Богу. І таму уласным прыкладам, ксёндз, я стараўся як да жонкі, так да працы, так да хазяйства свайго, так да дзяцей даваць сваім дзецям свой прыклад свой. Даючы добры прыклад, ты прывіваеш добры звычай у дзяцей сваіх. Добрае слово, добры ўчынак — гэта добры звычай. Добры звычай — гэта характар твайго дзіця. Добры характар — гэта будучыні і лёс тваіх дзяцей. Канешне, жыццё такое, не ў кожнага былі добрыя таты. Можа, мы нават саромеемся. Але вы зараз айцы, і можа будзеце гэтымі айцамі. Таму вось на гэту веру сваю, лучнасць з Панам Богам і адказнасць за гэта звяртайце, мае дарагія, зараз сваё жыццё. Далей, святар, як хтосьці сказаў, бацька, муж у сям'і, як святар у парафіі. Добры святар не толькі клапоціцца, каб крыша не працякала, каб цёпла і утульна было, але святар яшчэ моліцца за веруючых, за сваіх парафіян. Важна, мае дарагія, не толькі клапаціцца, каб хлеб і масла ў халадзільніку было, і каб крыша не працякала, і было за што заплаціць за кватэру месячную, але таксама добры бацька моліцца за сям'ю сваю. Вось важна задаць сабе пытанне: ці я малюся за жонку сваю, ці я малюся за дзяцей сваіх. Помніце, у 2000-х гадах пачатку быў такі фільм «Гладзіятар» з Расселом. Ён, главнокамандуючы легіёнамі у Германіі, меў пры сабе палічку і ў мяшочку трымаў фігурку жонкі і сына свайго. І кожнага дня запальваў свечку і так маліўся: Божа, благослови жонку мою, благослови деток моих, хочу вернуться хутчэй дадому, быць разам з імі, працаваць і цешыцца разам з імі, пражываючы гэтае жыццё. Ці я малюся за сваю сям'ю, ці я малюся за жонку сваю, ці я малюся за деток сваіх, ці давяраю Пану Богу. Святар моліцца за парафію сваю, за вернікаў сваіх. І я, мае дарагія, важна, каб я маліўся за дзяцей сваіх, за жонку сваю. Ваша малітва айцоўская мае вельмі вялікую сілу. Чытаючы Святое Пісанне, вы заўважалі, што бацьку, гаспадару сямейства, Бог даваў благаслаўленне, каб ён благаславіў. І ад гэтага благаслаўлення вельмі многа залежыць. Таму благаслаўляйце жонак сваіх. Яна крычыць, бухціць на вас, а ты вазьмі паблагаславі. Дзеці там ідуць на працу, на якісь сараўнаванні, тое-сёе, благаславі іх, папрасі, калі ты сынам з'яўляешся, гэтага айцоўскага благаслаўлення.
Просто от души скажи, нехай Бог тебе благословит, Отца и Сына и Духа Святого. Амин. Каб ты ведал, якая гэта великая моц и сила. Это не пустые слова, это зачерпнутое з Святого Писания и життя Костюла. Наступное, мои дорогие, на что хотелось бы зараз звернуть увагу, это слово апостола Петра, який каже: «Будьте цвярозами, чувайте, противник ваш, як дьявол, рыкає, шукає кого пожерти». Как вы ведали, сколько нещастя есть у сучасном громадстве, в наших семьях за пьянство. Мужчины, будьте цвярозами, чувайте, противник ваш дьявол, як рыкаючий лев, шукає кого пожерти. Как вы ведали, сколько разбитого сердца, зламаных душаў дзяцей, жонак, бацькоў, калі п'янства ў сям'і, і часто мужчын, терпіць не только жонка, терпіць не только дзеці, терпіць і бацькі, і сябры, і знаёмыя. І не ведаю, чаго больш у гэтым свеце, ці гэтых слёз пролітых, разбітых душаў, тем гэтай гарэлкі выпітай. Канешне, нашыя хлопцы троху мацнейшыя, і чарка там нічога не пашкодзіць, выпіў, і там і вока нічога нават не маргне, трэба вось больш. Але гісторыя наступна паказвае, як зло можа увайсціся, ціха падкрасціся і нішчыць душу чалавечую. Вось у арабаў нельга выпіваць спиртное, таму што гэта лічыцца вельмі страшным грахом. Я адзін заможны араб перажываў цяжкасці ў сваім жыцці, і ён вельмі быў у адчаі. І тут, як тут з'явіўся д'ябал і прапановвае, кажа: ну што тут за цяжкасці такія? Усе твои цяжкасці можам вырашыць, толькі выбраць табе трэба адно з трох, што я табе прапаную. А што трэба мне выбраць? Альбо чарку выпіць водкі, альбо ударыць жонку сваю, альбо забіць слугу сваю. Ну як я магу ударыць слугу? Ён такі добры чалавек у мяне. Як я магу ударыць жонку? Я ж люблю яе. Як я магу выпіць гарэлку? Таму што гэта ж забаронена. І часам выбіраем, ну што там гэтая чарка? Ну што там гэтая чарка? І выбіраў меншае зло, выпіў чарку, прыйшоў дадому, жонка сказала: як ты так мог парушыць закон старэйшых? Як ты мог напіцца? А што для гэтай немачы арабскай напіўся і адразу вось п'яны? Таму што непрызвычайны арганізм. Ведь слуга убачыў, што гэты чалавек ударыў жонку сваю, адразу пачаў заступацца, і гэты чалавек штурхнуў гэтага слугу, ён ударыўся і на смерць забіўся. Д'ябал кажа: ну слухай, ну што ты, я ж прасіў адно штосьці выбраць, не тры рэчы. Вось так і зло паслугоўваецца простай звычайнай вось чаркай, каб вы ведалі, сколькі добрых шляхетных людзей, дырэктароў, урачэй, ды што там казаць, і святароў, нават і ў нашых братоў, і ёсць такія хворыя, якія дзесьці паддаліся гэтай спакусы, і зараз сапраўды хварэюць, і яны, іхныя сем'і, і парафіі, і яны таксама. Таму, мае дарагія, нельга з гэтым жартаваць. Калі я лічу, што о, для мяне, ну што там, і бутэлька не страшная, такі арганізм, гены такія хорошыя, але цяпер гэта не страшна, а заўтра, можа, увогуле будзе позна. Нема адносін з жонкай, таму што змарнаванае жыццё, і каб з дзеткамі, што і іх увогуле няма, а ўсё пачыналася з такога вельмі простага і элементарнага. Таму недарэмна апостол Пётр кажа: будьце цвярозамі, чувайце, бо праціўнік, д'ябал, шукае каго, як лев, рыкаючы, каго пажерці. Наступнае, мае дарагія, вы не только айцы, вы яшчэ і муж'я, у вас ёсць жонкі. Апостол Павел кажа: мужчыны, любіце жонак сваіх, як і Христос полюбіў касцёл і выдаў саміх сябе за іх. Любіце жонак сваіх. Гэта наказ Божага чалавека. Для жанчыны, як псіхалогія кажа, вельмі важна чуць з тваіх вуснаў, што ты яе любіш. Для цябе, ну, абсалютна гэта нішто. Для цябе важна, каб цябе паважалі, каб цябе слухалі, каб, ну, ты быў аўтарытэтам. Калі гэтага няма, то сапраўды хочацца выпіць. І сапраўды хочацца з дому зайсці на рыбалку, ў гараж, каб только дома не быць, таму што ты проста ніхто. І ніхто на цябе не звяртае ўвагу.
А вось для жанчыны, мае дарагія, важна, каб ты сказаў: я люблю цябе, ой, якая ў цябе сукенка, суп твой смачны. От, які маленечкі кампліментик. І пры гэтым слова яны яшчэ і любяць просто звычайны вось дотык. Абнімі яе, ідзеш на працу, пацалуй, абнімі і далей пашоў. Бачыш, дамоў прыйдзеш, і супчык смачненькі, ў сукеначцы, і на шпілечках, таму што ты сказаў добрае штосьці светлае, падкрэсліў, што яна не пустое месца і не аўтамат для выканання такіх рэчаў гаспадарчых у тваёй доме. Гэта вельмі важна, мае дарагія. Ну, ёсць розныя вось рэчы і прычыны, каб ушанаваць і падкрэсліць важнасць яе ролі ў тваім асабістым жыцці. Мне, чытаючы дзённік імператрыцы Александры, падабаліся такія словы, якія яна сказалі: любоў патрабуе штодзённага хлеба, звычайнага добрага слова, чуласці, камплімента, добрай заўвагі, парады, вось абняцця. Тады чалавек разумее, што для яго ён вельмі важны, ён вельмі чулы. Скажыце, калі ласка, дзе быў Адам, калі д'ябал Еву спакушаў? Дзе? Ну, у садзе далей. У іншым месцы. У садзе далей. Можа, і быў. А можа, і не быў. А дзе мог быць? Можа, і на старану пашоў. А мне здаецца, ведаеце, дзе быў? У кустах схаваўся. У кустах схаваўся. Бог сказаў: Адась, где ты? Адась сказаў: у кустах. Д'ябал спакусіў. Да чаго я кажу? У вас, напэўна, ёсць машына. Даражыце ей, таму што гэта вельмі важна для вас, на чым ты ездзіш, як гэта выглядае, альбо якаясьці іншая вось рэч, якая вельмі важная для вас. Ну, напрыклад, няхай гэта будзе вось машына. Калі ты лелееш, гладзіш, чысціш, пылісосіш яе, гэта вельмі добра, гэта вельмі добра. А калі ты едзеш, напрыклад, і гэтую твою машыну на перекростке альбо на павароце хтосьці так, альбо на стаянке зацапіў, ты гэта бачыў. І што, будзеш сядзець вот так, рукі ў брукі, і ну, царапнуў, Бог снець з гэтай машыны, нічога страшнага. Але ж, напэўна, не. Ты як гаспадара, гэта твоя ўласнасць, ты так выключыш машыну, адчыніш дзверы, так выпрастуешся, і ўсё, і на разборку. Альбо дача твоя, альбо іншая такая якаясьці рэчы. Бачыш, што сусед крышачку 50 сантиметраў свайго забора на твою тэрыторыю. Нехай бярэць хоць і цэлы метр. Добры гаспадар, напэўна, так не будзе паступаць. А жонка яна ж, напэўна, намного важнейшая, чым твоя машына, чым твой агарод. І калі, напрыклад, прыходзіць спакуса ў яе жыцці, альбо праблема ў яе жыцці, альбо цяжкасць у яе жыцці, вось як мы можам паступіць? У нас гэтае паследствие першароднага граху Адамавага, што калі цяжкасць, мы любім у кусты схавацца і як заяц перачакаць, а што будзе вось далей. І калі зло ўваходзіць у жыцці жонку тваёй, сям'і тваёй, і ты бездзейнічаеш, памятай, што ты проста трус і проста Адам, схаваўшыся ў кустах. Добры айцец, добры гаспадар, ён будзе стаяць на ахове сваёй сям'і. Ён не дасць, каб якоісьці зло зрабілася ў жыцці жонкі маёй. Ён не дасць, каб штосьці сталася недобрае з дзеткамі маімі. Ён будзе ахоўнікам, ён будзе клапатлівым і рук, таму што для яго гэта вельмі важна, таму што гэта частка яго вось жыцця. Таму спытайцеся, як гэта ў вас выглядае. Многія жанчыны сказалі: ксёндз, ніколі б мы абортаб не зрабілі, каб мой муж сказаў: усё будзе добра, я буду разам з табою, ты не хвалюйся, усё будзе вельмі, усё добра, мы здолеем. А калі я скажу, што ай, рабі, што хочаш, мне беда малая, гэта не моя справа. І калі мы вырашаць праблему застаўляем выключна жонкі, спіхаем сябе гэтую адказнасць, то, мае дарагія, не трэба дзівіцца, што яны не ўстаяць, ад таго, што яны проста слабейшыя за нас.
і будзе грэх, і будзе разам з гэтым якоісьці пракляцце і якаясьці бяда ў нашым жыцці. Бо так гэта дзейнічае зло, вельмі разбуральнае. Таму спытайцеся, ці любіце вы сваіх вось жонак. Як жа ж важна для іх гэты тюльпанчык атрымаць. Яны могуць сказаць, а на што ты траціўся, лепш бы якую калбасу купіў. А з другога боку яна адчуюць гэтую радасць, што вось заўважыў мяне. Я для яго не пустое месца, не домработніца, не кухарка і прачка, але вельмі важнае. Таму спытайцеся, якое месца і як гэта любоў выглядае ў маім жыцці. Далей, мои дорогие, вы обещали один одному на шлюбе якія рэчы, помните гэтыя моменты? Любоў, вернасць, павагу сужонскую. Як выглядае вернасць? Кажуць, для мужчыны гэта нормально, што можна паглядзець, палюбавацца і налево пайсці. Главное, што любіш сваю жонку. Даражыш сваёй сям'ёй, нясеш у дом свой, клапоцішся пра яго, але нічога страшного, бо гэта такая патрэба мужчынская, гэта так хочацца. Але любіш па-сапраўднаму і цэніш, даражыш гэтым вось чалавекам, то як яго можна вось здрадзіць і пакінуць яго і проста памяняць ад таго, што табе так захацелася і проста ты вось такі слабы чалавек. Як з гэтым далей вось жыць, як глядзець вось у вочы і як выхоўваць далей. Гэта было ў Пінску. На размову прыйшла дарослая такая жанчына, кажа, ойча, зрабіце што-небудзь, парадзьце, памаліцеся, а што сталася? Яна кажа, сын мой старэйшы хоча забіць бацьку свайго. Я кажу, як так, это ўвогуле ў галаве не месціцца, і кім можа быць? Прыйдзіце разам. Яны прыйшлі на наступны дзень разам, зноў мама кажа, ксёндз, скажыце што-небудзь яму, каб ён гэтага не рабіў. А сын кажа, ксёндз, самі вось рассудзіце. Я ўжо не маленькі хлопчык. У мяне ёсць братик меншы, яшчэ маленькі. І наш тата мае вельмі высокую служебную должнасць, статус, вельмі інтэлігентны, вельмі прыгожы, прыстойны чалавек, відны такі чалавек, ён мае 3 любоўніцы. Ксёндз, я люблю маму сваю, я ягоны сын, але я не магу сцярпець, як ён да адной любоўніцы, да другой, да трэцяй, а потым да мамы прыходзіць і кажа, я люблю цябе, да нас прыходзяць дзеткі, я вас люблю, калі я сам ведаю, што ён здраджае нас. І я разумею, чаму гэты сын хоча знішчыць гэтага чалавека. Канешне, не зрабіў гэта, але якое пачуццё выклікае вось гэтая вялікая крыўда, якую ён таму чалавеку, якая поверыла ў яго, што ён дастойны, што ён годны гэтага, што ён псіхалагічна дарос, што адказваць за свае вось учынкі, што ён не здрадзіць, што ён не пакінець, калі яна крышачку ўвяне сваёй прыгажосці, калі можа захварэе, калі можа цяжкасці буду, альбо нават калі звычайныя прыйдуць выпрабаванні і спакусы пайсці дзесьці налева. Наступная справа. Вы абяцалі, што будзеце шанаваць яе аж да смерці і будзеце шанаваць яе цела. У сям'і важную ролю адыгрываюць інтымныя адносіны. Бог так стварыў мужчына і жанчыну, іх стварыў. Яны розныя. Калі Бог дае гэтае пачуццё любові, дае прагненне стварыць сям'ю. І з гэтых сціслых адносінах Бог жадае, каб яны ўмацоўваліся ў ўзаемных адносінах, і з гэтых адносінах нараджалася вось любоў. Так Бог хацеў, і так нас устроіў, дае нам інстынкты жанчынам і мужчынам, яны з'яўляюцца разам. Гэта Божа, і гэта вельмі прыгожая сфера чалавечага жыцця. Толькі калі мы будзем прыслухоўвацца да патрэбаў цялесных, похацеў сваіх. Не будзем лічыцца тое, што вось яна
асоба, што моя вось жонка, што яна тоже мае свае, можа, крытычныя дні, можа, нават і свае псіхалагічныя якіясьці перыяды вось перажывае, што яна тоже асоба. Калі проста як аб'ект для свайго сексуальнага задавальнення будзем яе выкарыстоўваць, і калі будзем змушаць да якіхсьці ганебных вось учынкаў, таму што я муж і мне належыць, не будзем лічыцца з ёй, мае дарагія, аб якой любові і павазе можа і весціся гаворкам. Гэта адбываецца сапраўднае насілле. Аб гэтым ніхто не скажа. Пра гэтае бацькоўскае, айцоўскае, мужчынскае насілле ў сем'ях сваіх. Спачатку жонку, а потым дзетак, дочак сваіх і гэтак далей. А сколькі гэтага проста ж душа баліць ад таго, што родны чалавек, той, хто полюбіў, тое, што даверылася, ён вось так змушае і зневажае яе на гэтым ложу сужонскім. А гэта вельмі, мае дарагія, важна. І таму не трэба дзівіцца, што на гэтым вельмі важным маменце чалавечага узаемаадносін і жыцця нараджаюцца разбітыя сэрцы і расчараваныя душы. І таму не трэба дзівіцца, што нема сэнсу далей жыць, таму што з нядзелі ў нядзелю, з года ў год адно і тое, і зноў будзе крывадушнасць, зламанае сэрца і гэтак далей. Таму Святое Пісанне кажа: любіце сваіх жонак, будьце чулымі, нежнымі з імі. Не вот захацелася адразу і ўсё, і на гэтым усё. Яны таксама стварэнні, яны таксама патрабуюць гэтай чуласці, гэтай пяшчоты. І вы, як муж, вы павінны быць такім. Далей, мае дарагія, наступная справа, на якую хацелася звярнуць. Вы можете спытацца, а што рабіць? Это так, яно так, а жонкі ж тоже розныя бывают. Я вот тихий, спокойный, добрый вось чалавек, так часто здараецца. А калі вось узяў такую сварлівую жонку, такую жанчыну, якая кроў п'ець, нервы псуець, і як з такой вось жыць? Кінуць яе? Ну не магу вось кінуць. Яна ж нарадзіла дзетак маіх, а жыць вось не магу. Ян Златоуст так радзіць нам рабіць. Святой Златоуст говорит мужу: хотя бы много погрешила против тебя жена, все ей прости. Если ты взял злонравную, научи ее доброте и кротости. Если в жене есть порок, изгони его, а не ее. Если после многих опытов узнаешь, что жена твоя неисправна и усердно держится своих обычаев, и тогда не изгоняй ее, ибо она часть твоего тела, ибо велика награда твоя в небесах. Може, не буду ўжо мучыць вас, мои дорогие. На гэтым хацелася б закончыць і папрасіць вас, каб сягоння, калі вы прыйдзеце дадому, падыдзіце да жонкі свае, абніміце яе, скажыце: я вельмі цябе люблю. А можа, удасся яшчэ ў магазин якого-нибудь шампанскага купіць, ці віна светленькага, ці чырвоненька. Сёння разрешаю вам, сёння урачыста святога Юзафа, на ноч можна і нават з апельсинчыкам якім вось выпіць. А можа, Бог дасть і добрую ночка будзе атрымаецца. Але скажыце гэта, што я люблю цябе, абніміце яе, будьце чулымі і памятайце, маліцеся за сем'і вашых, за жонак вашых, дзяцей сваіх благаслаўляйце. Гэта вельмі важна. Вот як святар благаслаўляе, і ты жонку сваю благаславі, благаславі дзетак сваіх. Ну і тыя рэчы, якія вось пачулі, мае дарагія, это не проста вельмі серьезные, они вельмі важные для того, как вы имели спокойное сердце, как ваши семьи были самым великим вашим досягнением. И не важно, что многие речи такие материальные не удастся, але калі побач ёсць любячая вось жонка і добрая вось твои детки, Бог дасть благословение, можа, у чымсьці іншым атрымаеце. Таму вось важные гэта прыоритеты не помылить, и важно вось цаніць гэтыя вось рэчы. Заўтра хацеў бы, каб жанчыны і вы таксама прысутнічалі і памаліліся за жонак сваіх. А вось у нядзелю вечарам запрашаю вас усіх, каб зноў на некаторыя вось рэчы
звязаныя сямейным адносінах, таксама вам вось прыпаднесці. Добрага вечара, заставайцеся з Богам, усяго добрага. Хто хацеў бы, мае дарагія, яшчэ набыць цаглінку, буду вельмі вам вось удзячны. А пасколькі вы ўсе гаспадары будавалі, строілі, рамантавалі, ведаеце, як гэта, ну, можа, на шампанскага і хваціць, спадаюся, калі мне крышачку што-небудзь аджалееце. Буду вельмі вам за гэта вось удзячны. Нехай Бог благословіць вас у імя Отца і Сына і Духа Святога. Нехай святы Юзаф заступаецца. А вы, калі штосьці будете планаваць, звяртайцеся да яго, прасіце яго благословення. Калі мужчына і стаіць перад Богом на каленях, гэта не знак слабасці, гэта знак велічы душы і сілы, якая зыходзіць ад Бога вось да вас.